Сябры, добрай раніцы, меламаны. Хто ўвесь тыдзень, не шкадуючы інтэрнэт-трафіку, галасаваў за любімыя песні? Хто аддана змагаўся, як леў, за месца сваіх куміраў пад музычным сонцам? Хто ўрэшце рэшт у гэту спякоту спяваў у душы і ў душы песні Віталя Пракаповіча? Так гэта вы, прыхільнікі арыгінальных беларускіх спеваў. І ў мяне для вас дзве навіны. Па-першае, лета падыходзіць да свайго лагічнага завяршэння, і гэта сум, таварышы. Вось толькі ты сукенкі з антрэсоляў дастанеш, толькі табе ваду гарачую паспеюць адключыць, толькі нос на сонцы па-здрадніцку абгарыць, і ўсё. Лета бывай, дзе справядлівасць? Але, па-другое, навошта сумаваць, калі наша праграма толькі пачынаецца? Эксклюзіўна ў эфіры «Беларусь-3» самы лепшы хіт-парад краіны. 100 песень для Беларусі. Чаму лепшы? Таму што з нацыянальным каларытам. І пакуль мой напарнік Кірыл Ермакоў недзе салодка спіць сабе ў нядзельную раніцу, я, Вольга Сацюк, працую як пчолка на музычнай прасторы хітмейкераў. Всё дзеля вас, спадарства, плейліст у студыю. Так, рэжысёр мне падказвае, што я пра нешта забылася. А я не забылася. Можа, гэта быў мой хітры план, абы ісці агучванне выбыўшых кампазіцый. Можа, у мяне сэрца кожны раз разрываецца за музыкантаў, якіх выносіць з рэйтынгу хваля жорсткай канкурэнцыі. Не шкадуеце вы мяне? Ой, не шкадуеце. Да сустрэчы, гурт «Цяні толкай». Павіталіся, хаты запыталіся. Стану я раненька, выйду я ў садочак. Спадчына. Пэўнена, хутка пачуемся. Мілага слядочкі накрываю, милага слядочки. Не женился, было гора, ой-ой-ой, повесили две колыски. На жаль, беларуская хурма не прыйшлася вам па густу. Тыдзень печы не паліла, даў я жонцы 3 копейкі, каб набыла соль. Раз, два, три, калина, белый-белый цвет. Раз, два, три, я не знаю, кто же красивее. Да сустрэчы, Венера. Белые цветы. Раз, два, три, я не знаю, кого любишь ты. Ты ў лёгкай сукенцы стаяла, як кветка прыгожая. Гурт «Харлі» не атрымалася ўзяць музычны Алімп. Ля лесу на ўскрайку сяла, і хвалямі жыта шугала. Ля лесу на ўскрайку сяла. Так, сябры, нацыянальны хіт-парад не гумовы, усім месца не хопіць. У кожнай праграме мы нездарма заклікаем вас браць гаджэты ў рукі і націскаць на нумар любімых музыкантаў. Але не трэба драмы. Вярнуць выканаўцаў, якіх мы выпадкова згубілі, выключна вам па сілах. Пакідайце свае пажаданні, просьбы, прапановы ў нашай афіцыйнай групе ВКонтакте. І зноў наталяйцеся любімымі песнямі ў выкананні любімых артыстаў. Яны, безумоўна, дастойны таго, каб быць у хіт-параднай камандзе. А я пераходжу да пяцёркі тых, хто ўпэўнена прэтэндуе з хуткасцю святла ўварвацца ў ваш плейліст і авалодаць вашымі сэрцамі. Глядзіце на іх пільна, слухайце уважліва і, галоўнае, галасуйце. З-пад белага камушыка вадзіца бяжала. Войля, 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 люшыкі, вадзіца бяжала. З-пад белага камушыка, з-пад белага камушыка. З-пад белага камушыка. Ой, пасліла дзеўка валы на дуброве, валы пагубіла, сама заблудзіла. Прыбілася дзеўка да к бітай дарозе, да к бітай дарозе, да к белай бярозе. Ці не бачыў маіх валаў на дуброве? Ой, яшчэ ж ты бачыў майго бацьку дома. Валаў я не бачыў тваіх на дуброве. Ой, толькі ж я бачыў твайго бацьку ў доме. Па двары ён ходзіць, белы рукі ломіць, белы рукі ломіць, жаласна гамоніць. Валы палавыя, другія набуду, а свайго дзіцяці вавек не забуду. Зелене листя, зелене, зелене, зелене листя. Зелене листі, білі каштани, зелене листі, білі каштани, зелене листє, білі каштани. О, як же сумно, як вечір стане, о, як же ж сумно, о, як же ж нудно, о, як же ж сумно, о, як же ж нудно, о, як же ж сумно, о, як же ж нудно. Любила хлопця, забуть і трудно, о, як же ж сумно, о, як же ж нудно. Любила хлопця, забуть і трудно. Зелене листя, зелене, зелене, любила хлопця півтора року, поки не знали вороги збоку. Любила хлопця півтора року, поки не знали вороги збоку. А як узнали, розшобетали, а як узнали, розшобетали, а як узнали, розшобетали. Дай Бог вони, щоб щастя не мали, а як узнали, розшобетали. Дай Бог вони, щоб щастя не мали. Добрі сусіди, пійте, гуляйте, добрі сусіди, пійте, гуляйте, добрі сусіди, пійте, гуляйте. Хто ходив в пари, не розлучайте. Зелене листя, зелене, зелене. лихая. Будзе табе, девонька, ды свякроў лихая. Будзе табе, девонька, ды свякроў лихая. Ды няхай рыкае, ды няхай гукае, ды няхай лихая, я сама такая. Ды няхай лихая, я сама такая. Мядзведзю, ды хоць разарвіся, спі, моя свякроўка, ды хоць не прачніся, спі, моя свякроўка, ды хоць не прачніся. Ой, у лесе, лесе, ды мядзведзь рыкае, будзе табе, девонька, ды свякроў лихая. Будзе табе, девонька, ды свякроў лихая. Ну вось, навічкоў вы цяпер ведаеце у твары і па песнях. Танцавальныя матывы і гарачы рок, кранальныя мелодыі і павучальныя балады. Сапраўды ў нас ёсць музыка на любы густ. Справа застаецца за малым галасаваць. У мяне ўжо нават з'явіўся свой фаварыт сярод гэтай пяцёрцы. А што? Вядучыя дык не людзі і не могуць мець сваіх фаварытаў. Я, можа, сплю і бачу свой дуэт з ім. А хто ён? Не агучу і не прасіце, бо прыкмета такая ёсць. Назавеш любімага артыста да галасавання, а ён вылятае. Таму рашуча, з пачуццём адказна выкананай справы пераходжу да хіт-параднай дзясятцы лепшых, сфарміраваных на падставе выключна вашых глядацкіх сімпатый. З аднаго боку, 10-е месца гэта адзін крок ад вылету, а з іншага гэта ганаровая прыступка сярод лепшых музыкантаў краіны. Верагодна, падобныя бакі мае той самы стакан, які то напалову пусты, то напалову поўны. Так ці інакш, але гурт «Крылы», нягледзячы на ўсе мудрагелістыя разважанні, разам з намі. Я плугом, ну да я, где ору, я плугом, ну да я, понесешь ты мне поесть, ну да я, не скажу тебе я сесть, ну да я, не скажу тебе я сесть, ну да я, ну да я. Я на Усе мы добра ведаем пагаворку «7 разоў адмер, 1 раз адрэж». Вядома, яна і Вользе Плотнікавай, якая вырашыла лепш лішні раз пастаяць ды падумаць, чым кружыцца ў віхры цыганскіх танцаў. І дастаялася ты, Воля, дастаялася ажно да 9-й прыступцы. Але мне для цёзкі нічога не жалка, нават шчырых заклікаў галасаваць за таленавітую спявачку. Не ведаю, якой дзяўчыне Віталь Пракаповіч перайшоў рэчку, але ён жорстка і непахісна скаціўся ў бездань музычнага рэйтынгу. Думайцеся і адумайцеся, народны Дон Жуан, і 8-е месца. Вось траціце вы салавейку свайго, і хто тады ў вас на рынгтоне спяваць будзе? Я перейду річку, до дівчинки. хати. Встречай з рушниками, приїду сватами, у неділю я раненько. Встречай з рушниками, приїду сватами, у неділю я раненько. Сёмае месца, і на ім млын. У млына жорны, ў жорнах мука. А мука гэта блінцы з аладкамі ў чыстым выглядзе. Схема зразумелая? Зразумелая. Таму, Саша Нема, прыступай да працы. Трэба, каб твой млын пачаў прыносіць плады больш салодкія, чым сёмае месца. Пра надвор'е, як пра былых і нябожчыкаў, трэба казаць альбо добра, альбо ніяк. А ўсё пасохла, ўсё павяла, гучыць як смяротны прысуд для аптымізму. Таму, паважаная Пава, настойліва прашу перапісаць тэкст песні па тыпу «Усё зелянее, усё квітнее». А справу пужаць прагнозамі лепш пакіньце прафесійным гора-сіноптыкам. Все повяло, табе, мила. Да, не думаю я брать. Через месяц, через другий собираюсь покидать. Через месяц, через другий собираюсь покидать. Як надумався, то кидай, як надумався, бросай. Только дай мого словечка, никому не передай. Только дай мого словечка, никому не передай. Травань милый поклонился, всё равно нам не гулять. Хоть на сердце легче будет тебе кумом называть. Хоть на сердце легче будет тебе кумом называть. Грэкі народ разумны, з багатай філасофскай думкай. Узяць таго ж Геракліта, які казаў, усё цячэ, усё змяняецца. Так, верагодна, ўсё акрамя залатой сярэдзіны рэйтынгу 100 песень для Беларусі. Новаспечаны шансанье Дмітрый Карась з галасістай Марынай зноў на пятай прыступцы. Я ў вас, як музыкант, у музыкантаў пытаюся, у чым сакрэт хіт-параднай сталасці? У мураванай мураванцы віно да віно зелено, стаїть конік на стоянцы, віно да віно зелено. Овса не есть, воды не пьей, вино да вино. зеляно. Полем каменным, лесом коренным, вино да вино, зеляно. Я ты кабели поперекопаю, вино да вино, зеляно. Я ты корени попересякаю, вино да вино, зеляно. Взяли молодого, словно перевязу, вино да вино, зеляно. Итальянский чизкейк с малиной, французский круассан с джемом, австралийское пирожное Павлова, лимонная тарталетка и эклер с соленой карамелью. Сабярыся, воля, і трымай сваю волю ў гастранамічным кулаце. Тым больш, што фолкораўцы нашыя пірог з сырам пякуць не горшы за замежныя прысмакі. Ды і хто гатуе, той і музыку заказвае. Гурт «Фолкор». Слухаем. Был на свете хлопец доволі молоды, любіў ён дзеўчыноньку ды сырам пірагі. Ой, ці чулі вы, любіў ён дзеўчыноньку ды сырам пірагі. Ой, ці чулі вы, любіў ён дзеўчыноньку ды сырам пірагі. Сели, як заўжды, цалуе хлопца дзеўка, а ён есць пірагі. Ой, ці чулі вы, цалуе хлопца дзеўка, а ён есць пірагі. Трапілась няшчасце, напалі ворагі, забралі дзеўчыноньку ды сырам пірагі. Ой, ці чулі вы, забралі дзеўчыноньку ды сырам пірагі. Ой, ці чулі вы, забралі дзеўчыноньку ды сырам пірагі. Той хлопец памятаўся ды крыкнуў, што цалы, вы дзеўку забірайце, аддайце пірагі. Ой, ці чулі вы, дзеўку забірайце, аддайце пірагі. Ой, ці чулі, ой, ці чулі вы дзеўку забірайце, аддайце пірагі. Ой, ці чулі, ой, ці чулі вы дзеўку забірайце, аддайце пірагі. Хлопцы дарагія, не будзьце вы такі, ніколі не мяняйце любоў на пірагі. Ой, ці чулі вы, ніколі не мяняйце любоў на пірагі. Ой, ці чулі вы, ніколі не мяняйце любоў на пірагі. Ой, ці чулі, ой, ці чулі вы, ніколі не мяняйце любоў на пірагі. Ой, ці чулі, ой, ведаю, які сонечны удар здарыўся ў прыхільнікаў Лесі Кодуш і Славы Нагорнага. Але будзем казаць чэсна, падвялі вы галоўную парачку хіт-параду. Ну, добра, крумкачык зляцеў з першай прыступкі на трэцюю. Гэта птушка свавольная. Так трэба было лавіць. А цяпер лавіце бронзавы дуэт і думайце, як будзеце выпраўляць становішча. А ў тым садзе размаўлялі дзеўка і казак. Ці не выйдзеш, дзяўчынанька, замуж за мяне? Я прыеду са сватамі заўтра да цябе. Зайшло сонца за ваконца, за цёмны лясок. Прыйдзі, прыйдзі, каханечку, ка мне на часок. Зайшло сонца за ваконца, за цёмны лясок. Прыйдзі, прыйдзі, каханечку, ка мне на часок. Зайшло сонца за ваконца, за цёмны лясок. Прыйдзі, прыйдзі, каханечку, ка мне на часок. Зайшло сонца за ваконца, за цёмны лясок. Прыйдзі, прыйдзі, каханечку, ка мне на часок. Адказала дзяўчынанька таму казаку. Ёсць у мяне ўжо каханы, верная яму. Зайшло сонца за ваконца, за зялёны сад. А ў тым садзе размаўлялі дзеўка і казак. Зайшло сонца за ваконца, за цёмны лясок. Прыйдзі, прыйдзі, каханечку, ка мне на часок. Зайшло сонца за ваконца, за цёмны лясок. Прыйдзі, прыйдзі, каханечку, ка мне на часок. Зайшло сонца за ваконца, за цёмны лясок. Прыйдзі, прыйдзі, каханечку, ка мне на часок. Зайшло сонца за ваконца, за цёмны лясок. Прыйдзі, прыйдзі, каханечку, ка мне на часок. Зайшло сонца за ваконца. Прыйдзі, прыйдзі, каханечку. Зайшло сонца за ваконца. Прыйдзі, прыйдзі, каханечку, ка мне на часок. Зайшло сонца за ваконца, за цёмны лясок. Прыйдзі, прыйдзі, каханечку, ка мне на часок. Зайшло сонца за ваконца, за цёмны лясок. Прыйдзі, прыйдзі, каханечку, ка мне на часок. Я абсалютна ўпэўнена ў тым, што добрага кіраўніка адрознівае ад дылетанта уменне правільна дэлегіраваць абавязкі. Взять, напрыклад, мяне і горліцу. Яна працуе, я спяваю. Я на поле лебяду, я збіраю галасы. Яна дыбае недзе па сялу, а я на другім месцы. Не жыццё, а казка. Ой, пала горліца лебяду, ой, пала горліца лебяду, посылала горліка па ваду, посылала горліка па ваду. Дыб-дыб на сяло, ківмірк на яго, яна любка яго, яна любіць яго, яна пойдзе замуж. Дзявятка абвешчана. Давайте яшчэ разок паглядзім, як размеркаваліся месцы на гэтым тыдні. 10-е месца, і тут зноў гурт «Крылы». Дзе ару, ару я плугам, ну да я. Дзе ару, ару я плугам, ну да я, ну да я. Ольга Плотникова с «Карчонкой», 9-е. Цыганочка молода, стояла, думала, цыганочка молода. Свети місяченьку. 8-е месца у Віталя Прокоповича. Свети місяченьку, я перейду річку, до дівчини на всю ничку. Саша Нема, 7-й. Гурт «Пава» на 6-м радку. Не есть, воды не пей. Дмитрий Карась и Марыда, «Золотая сярэдзіна», 5-я прыступка. Вино да вино, зелено. Ой, ці чулі. 4-е месца і гурт «Фолклор». Куды сырам пірагі. Ці не выйдзеш, дзяўчынанька. Нечакана, але Леся Кодуш і Слава Нагорны на 3-м месцы. Са сватамі заўтра да цябе. Яна любіць яго, я. Ольга Сацюк, «Серабро». Замуж за яго. На мінулым тыдні яна была хутчэй сярод замыкаючых хіт-парадную дзясятку. Але нездарма складаў вершы спадар Бродскі пра тое, што менавіта ў хвіліны адчаю і пачынае дзьмуць спадарожны вецер. Тым больш, што ў яе свой асабісты вецер, а яна яго валадарка. Валечка Альшанская, віншую з доўгачаканай перамогай. Ты першая. Куды ветер вее, туды я хилюсь, что люди говорят, то я не боюсь. Что люди говорят, то я не боюсь. Люди поговорят, да полягут спать, а я молоденькая, миленьким гулять. А я молоденькая, миленьким гулять. Прогуляла ночку, прогуляла две, а на третью ночку пришла на заре, а на третью ночку пришла на заре. Любов не забава, кров не вода, любила милого, а теперь беда. Любила милого, а теперь беда. Любила милого, у войска поехал, ён себе другую, лепшую знайшоў. Ён сабе другую, лепшую знайшоў. Нагадаю, падтрымаць удзельнікаў хіт-парада можна і трэба на сайце трыбеларусь.бай. Спасылка на галасаванне ёсць у групе «Нацыянальны хіт-парад» УКантакце. Галасуйце, прапануйце, змагайцеся за сваіх. У нас на сёння ўсё, а для вас усё толькі пачынаецца. Да сустрэчы праз тыдзень.